Каб пачуць мілагучнасць роднай мовы і паспрабаваць яе на смак, мы запрашаем вас у госці ў вёску Дудзінка Барысаўскага раёна. Месца нашай сустрэчы – кузня спадара Алеся і гасцінны двор спадарыні Вольгі. А вітае вас іх сын Янка. Добрый день, меня зовут Янка. Я хочу вам рассказать про смак рунной мовы. Смак рунной мовы зависит от выбранных вами правильно ингредиентов. Например, я взял спелую солодыч, додал пару ложек приемной прохлады и залил 2 кубками свежей беги. Все здрабнил и старанно перемешал. Уньку атрымалася тое, чым і людзей не соромна пачаставаць. Смак роднай мовы – гэта бабуліны пірагі. Смак бульбы. Для мяне смак роднай мовы – песня «Упалінка». Беларуская мова мілагучная і спеўная. Беларуская мова – гэта самая прыгожая мова на свеце. Беларуская мова – гэта мова нашых продкаў. Беларуская мова – гэта школа. Беларуская мова – гэта наша традыцыя. Гэта моя гадзіма. Гэта зямля. Спевы птушак і шэпт дрэў, шум дажджу. Песня «Упалінка». Беларуская мова – гэта прыгажосць. Беларуская мова – гэта мова, якую патрэбна зберагчы для нашых нашчадкаў.